Рано ці позна, падобна як прарок Ілля, мы сутыкаемся ў жыцці з падаўленасцю або дэпрэсіяй. Цікава, што гэта пакута з'явілася ў жыцці прарока не пасля нейкіх жыццявых памылак, не пасля грахоў, а пасля добрых спраў. Часам мы жывём жыццём маральным і робім добрыя ўчынкі, але ўпадаем у роспач. Але праз што зло ў яго можа ўвайсці, калі мы молімся, калі спавядаемся, калі жывем праведным жыццём? Праз стрэс. Стрэс прыйшоў у жыццё прарока Іллі праз царыцу Езавель. Гэтая царыца пераследавала прарока за яго добрыя справы, за яго служэнне Богу. Стрэс можа ўвайсці таксама і ў нашае жыццё, за нашага служэння, нашага паклікання. Мець выпрабаванні нармальна, але важна тое, як мы рэагуем на іх. Канструктыўная хрысціянская рэакцыя на стрэс закранае 5 сфер жыцця. Мы можам растлумачыць іх, карыстаючыся прыкладам далоні. Першая рэакцыя тычыцца нашага навакольнага асяроддзя. Гэта як на далоні асноўны вялікі палец, бо асяроддзе – гэта асноўная крыніца праблемы. Калі мы ў стрэсе, важна адысці ад таго, што нас разбурае. Святы Ігнацый Лаёла кажа аб адлегласці, дыстанцыі, ад беспарадкаваных прывязанасцяў адносна асобаў і рэчаў. Другая прычына падобная на паказальны палец, таму што ў нас шмат нерэалізаваных імкненняў. У выхадзе са стрэсу важна ўлічваць нашы чаканні і патрэбы. Бо цяжка казаць аб духоўнасці, калі чалавек хоча есці, калі няма працы і ёсць праблемы з жыллём. Сярэдні палец адносіцца да трэцяй канструктыўнай рэакцыі, этапу распазнання і дапамогі іншых. Гэта самы высокі палец, таму што ён дапамагае, калі карэкцыя іншых прычын не дае пазітыўных вынікаў. Безназоўны палец адносіцца да фізічнага здароўя, таму што на гэтым пальцы мы носім пярсцёнкі. Ён азначае, што мы аддалі сваё цела на служэнне. Служэнне ў целе Хрыстовым, служэнне ў сям'і. Здароўе важнае ў любой службе. Мізінец адносіцца да эмацыйнага здароўя. Невялікі, таму што ў большасці выпадкаў эмоцыі не з'яўляюцца прычынай нашага стрэсу, а толькі прыкметай, якая паказвае на папярэднія 4 прычыны. Калі чалавек гневаецца, гэта крык аб дапамозе. У кнізе валадарстваў анёл кажа прароку, які ў падаўленасці: «Браць хлеб і есці – это лек ад яго хваробы». Дарагія браты і сёстры, мы рыхтуем хлеб да імшы, дакранаючыся да яго 5 пальцамі. Паўстае пытанне: калі ў нас няма пальцаў, як мы можам будаваць цела Хрыстова? У 11 псальме гаворыцца: «Калі асновы разбураныя, што можа зрабіць праведнік?» Калі ўсё было ўзята ад праведнага Йова, імя якога зрэшты азначае прыгнечаны альбо пераследуемы, прарок усхваляе Бога, таму што калі ў нас ёсць праблемы з нашымі пальцамі, гэта значыць з навакольным асяроддзем, чаканнямі і патрэбамі, з дапамогай іншых, здароўем фізічным і эмацыянальным. Мы таксама можам прыняць Пана нашымі вуснамі, малітвай і сакраментамі. Калі мы молімся, калі мы праслаўляем Бога, становімся вышэй нашых праблем, і сам Пан становіцца нашым суцяшэннем і нашай падтрымкай, каб мы маглі суцяшаць усіх засмучаных тым суцяшэннем, якім Бог суцяшае нас саміх.